У Варвары и Серафимы Пузын одна з самых запаветных мар разам адправіцца на прагулку. Нескладаная на першы погляд справа для гэтай сям'і не так проста выконваецца. Дыягназ дзяўчынак рэдкае генетычнае захворванне, атрафія мышцаў. Для таго, каб разам гуляць па вуліцы, ім неабходна новая коляска. Пакупка для сям'і дарагая, але і немагчымая магчыма. Дзякуючы дапамозе неабыякавых берасцейцаў, мара Серафімы і Варвары здзейснілася. Падарункі ад спонсараў і удзельнікаў марафону маме дзяўчынак уручае вядучая канала «Беларусь-4 Брест» Кацярына Тарасевич. Татьяна, я с огромной радостью хочу передать вот эту замечательную коляску, специализированную для прогулок от нашего спонсора Брестского мясокомбината. Благодаря им, наконец-таки, девочки теперь вместе смогут гулять. Тем более лето, погода замечательная. Варвара и Серафима удивительные дети, любят стихи, рисуют замечательно, чтобы их творческое начало развивалось. Очень большое спасибо людям, которые отозвались и, конечно, помогли. Свой нечаканы сюрпрыз атрымаў яшчэ адзін герой дабрачыннага марафону – Егор Татарэвіч. Хлопчык марыць стаць сапраўдным алімпійскім чэмпіёнам. Ён шмат трэніруецца і працуе над кожным рухам. Нават дыягназ «дзіцячы цэрэбральны параліч» для хлопчыка не перашкода. У мінулым годзе ён стаў чэмпіёнам Беларусі па плаванні сярод інвалідаў. Важная дэталь у спартыўнай падрыхтоўцы юнака – амуніцыя. Спецыяльныя акуляры для плавання для будучых перамог хлопчыку ад спонсараў і удзельнікаў марафону «Ад сэрца да сэрца» уручылі журналісты. Мы говорили о том, что у вас есть большая мечта стать пловцом, да, если я не ошибаюсь. Вот, самое главное – зажитейки. Вот. Тут еще, вот, привезли другие подарки. Сладкие, так просто вот. Хотим пожелать вам удачи. Дабрачынны телемарафон, прысвечаны міжнароднаму дню абароны дзяцей, доўжыўся на тэлеканале «Беларусь-4» амаль 15 гадзін. Шмат гасцей – музыканты, педагогі, урачы, юныя артысты, безліч усмешак, падарункаў і дабра. Свята, якое аб'яднала ўсіх неабыякавых людзей. На тэлеканале абяцаюць, адзначаць галоўны дзень дзяцінства ў такім фармаце будуць і далей. Еўгенія Мароз, Мікалай Кавалёў, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».